Ліза Ветрова, слоўнік беларускай мовы. Я ж пацан з района. Нет, мне гэта не падабаецца. Мои ляжки татуированные, яны раздвинуты. Или Зелон Поздняк, или Суперзмахач. Все ведают, что мелкозёровая аэрофобия. Папау. Вось вам контент, пацаны, калі ласка. Гэта падкаст «Нешта будзе», наш першы фармат на траіх. І Ліза, ты у нас першая. Дзякуй, што прыйшла. Дзякуй. Мне прыемна быць у вас першай. Не ведаю, калі выйдзе ваш падкаст, але добрай раніцы, Беларусь. Прикольно. Прикольно. Я так сам. Лиза принесла нам крем. Блин, у нас все ж таки с Рождеством и Новым годом. Поздравляет фирма Модум. Я як на поле чудес просто пришла. Да, але мне падаецца, што давай распачнем з того, што у тебя учора было свята, да? Так, учора у мяне быў дзень нараджэння. Мне падаецца, што людзі у дачыненні да свайго дня народзінаў дзеляцца прыблізна на дзве групы. Ты, як я, якія хочуць, каб все на іх забілі, не чапалі, не краналі, і каб хутчэй наступіла 15 жніўня ў маім выпадку. І ёсць людзі, як Івулін, які ліжа, што гэта дзень святкавання іх проста. У меня есть гісторыя пра Івуліна. Ён... Гэта было прыблізна, это было уже 15-16 жніўня, жодзіна, і мы з Івулінам не бачыліся чамусь. Мы працавалі разам, але доўга не бачыліся. У яго 11... Мы тоже на аутлайнере. Хтосьці кагосьці сазнана ігнараваў, я думаю. У тебе 11 дзень народзінаў, 10-го. У Івуліна 10-го, у меня 14-го. І Івулін хадзіў прыблізна весь ліпень, и мне казал: Микитос, набудь мне ежедневник, как по-белорусски, нотатник. Нет, я говорил, что ты мне подаришь. Что ты мне подаришь. У выніку он выбрал себе нотатник. Это 15-го, калі прайшло яго дзень народзінаў і мой дзень народзінаў прайшлі, я прыношу ему жодзіна гэты нотатник, и он кажа: о, дзякуй. Кажу: а ты мне что подарил? Он кажа: а ты ничего не просил. Ну, как есть. Это правда. Вось такая гісторыя. Як ці ты святкавала свой дзень народзінаў? Я была одна. І гэта маё было жаданне. Я адмыслова папрасіла сябровак не прыязджаць на мяне ў гэты дзень. Я не люблю святкаваць свой дзень нараджэння. Я не ведаю, чаму так. Верагодна, таму што я большую частку свайго жыцця знаходжуся ў камунікацыі з людзьмі, і так ці па-іншаму там заўсёды з людзьмі. Дзень нараджэння мне хочацца святкаваць проста вось самастойна, адной, пабыць, падумаць. І я так упершыню ў гэтым годзе я яго так, ну, як бы і адзначыла, я была одна. Это было цудоўна. Слухай, а у тебя как? У меня, например, перед днем рождения я месяц хожу такой, типа, блин, что я достиг, что я сделал, вот это вот все, я супер загонный, и, ну, я прям капец рефлексирую. У тебя в этом твоем дне рождения был такой месяц, или ты такая: вот, я выделяю себе один день, буду его рефлексировать по максам? Я агулам дуже шмат рефлексую апошні час, не толькі месяц і не толькі як бы звязаны там з маімі нейкімі дасягненнямі. Мне у гэтым плане вельмі моцна, дарэчы, дапамагаюць у мае падпісанты і падпісанткі, я іх вельмі моцна люблю, і агулам мае знаёмыя. Мне вельмі падабаецца, калі я сустракаю сваіх падпісантаў і падпісантак, таму што яны мне кажуць, чаго я дасягнула, у мяне няма з гэтым праблем. Цяпер ужо, таму што я навучылася іх слухаць, і калі табе там 200 чалавек пішуць там, што дзякуючы табе з'явілася там тое і тое, дзякуючы табе я зрабіў тое і тое, я разумею, што дасягнула дастаткова, я класная. Вось. І, ну, это такая падтрымліваючая сіла. Таму не было такога, што я сидела, заганялася там: вось, у мяне няма там машыны, кватэры. Я просто не ведаю. Я до гэтага і не імкнуся, насамрэч. Отдай фактурку. Самое твое вот прям то, что тебя развалило по встрече с подписчиком, с подписчицей. Я сустрэла дзяўчыну з Беларусі, она сюды прыехала і пасля паедзе назад. І она мне сказала: Ліза, ты нават не уяўляеш, што ты нарабіла ў Беларусі, якія змены ты запусціла. Вось. І в мяне вот это прям прибіла. Я такая: не ведаю, що я там нарабіла. Спадзяюся, прыеду, пабачу, але вельмі хочацца верыць, што это ўсё па любві. У Варшаве было? Мы там у Вільні першы раз сустрэліся. Давай я тебе распавяду, ты пакуль свои слёзные железы прикрывай, потому что я тебе цалкам разумею. У меня было то самое. У меня агулам конец, я не хочу скаржиться на конец года, потому что я разумею, что в принципе я так и живу. Агулам это беларускі вайб. Ведаеш, мы сегодня с суседзямі размаўлялі про гэта. Беларускі вайб — это скардзіцца на жыццё, потом бац, кватэрка. Карацей, сэнс у тым, что
я уже спрабую не скарыцца, я разумею, што год быў супер цяжкі. Гэта 11 месяцаў, уже хочацца каб ён скончыцца, але дарослае жыццё вучыць таму, што лягчэй не стане. Просто трэба гэта як канстанту ўспрымаць. Я праважаў сваіх сяброў у Мінск у нядзелю на Варшаве заходняй. Па-першае, меня таксама вельмі накрыла праз тое, што я разумею, як дыстанцыя, вот не то, што эмпатыю вашу она прыбівае, а у цябе ты не бачыш чалавека, ты няма нейкага адчування. Я разумею, што я тактыльны, мне трэба бачыць чалавека, адчуваць гэтых далей. І я просто фізічна, фізіялагічна адчуў, наколькі мне не хапае гэтых людзей. І гэта вось 4 дні, і калі ты сустракаешься 2 секунды, у вас какой-то гэх, жартик, і вы нібыта вот не было там 1,5 гады, што вы не бачыліся. Было просто супер, я плакал как сука, просто разоў 6, калі яны раз'язджаліся. Мы стаім, плачам, я думаю, Варшава заходня, беларускі гэтак, дзе гэтых всех кадыбісты, якія адсочваюць, я говорю, вось вам контент, пацаны, калі ласка. Карацей, мы абдымаемся, і я плачу, і пасля, а перад гэтым яшчэ быў таксама вельмі такі, я думаю, што я бы расплакаўся, калі б не праз гэта, я бы расплакаўся праз тую сустрэчу. І да мяне падходзіць жанчына і кажа: "А вы мелказёров?" Я кажу: "Так". Она кажа: "Калі ласка, працягвайце рабіць тое, што вы робіце. Гэта вельмі вельмі важна". І вот она толькі гэта сказала і паехала в Мінск. І как бы разваливает. Яна мала на увазе твои слёзы працягваць рабіць. Не, працягвай плакаць. Слёзы пасля ўзніклі. І я агулам, я за легітымізацыю любых слёз, неважна, жаночых, мужчынскіх. Не, это 100%. Вельмі дапамагае. Со слёзамі выходзіць картизол. У нас картизол з арганізма выходзіць альбо з потам, альбо со слёзамі. Таму альбо ў спортзал і прям прапацець, альбо ў лазню, альбо паплакаць. І я таксама абіраю паплакаць. І да, і я карцей прыехаў домой, мне накрыло яшчэ больше, просто там рыдал, вот так вот я рыдал. Было карцей прикольно. Тому... Моя очередь, да, рассказать какую-нибудь натхняльную историю. А мы ж байки продаем сейчас, короче. Так нет, мы продаем байки. Саша его здольнасць просто інтэграваць сваё у любое. Ну нет, там просто история. Подари Лизе байку на день народзінаў, а? Какой у тебя размер? Я в любую лезу. Ну там, хорошо. Все. Не-не-не, ты подари. Я подарю. Ты подари жмотину Аршанское. Все, договорились. Вот развел меня на байку. Да. Но Лизе потребно были этот набор пателин был потребно, лето их сама набрала. Подожди, так? да я договорю про байку. Одну сама набыла. Я про байку хотел сказать, вот. И пишет мне девочка... L и XL, я люблю, коли байки широкие. Тогда МК, они вообще широкие. Вельми они широкие. Такие оверсайзные. Окей. Следующий ты будешь репостить это видео в этой байке. Договорились. Так вот, и там история про то, что пишет мне девочка, все, мы договорились, она все заплатила, и потом нам пишет вот такое вот сообщение. Я просто пытался его найти, сейчас не смог найти, но оно такое милое, что типа вот, вы тоже, мы вас поддерживаем, вы вообще такой молодец. И вот, ну вот, ваши вот эти две вещи, они прям как соединены. И я такой, вау, это прям... Я сидел, так само чуть не плакал, как Никита, но я еще себя сдерживаю. А я, Саша, я вот в 33 гады я навучыўся плакаць, таму как бы у цябе яшчэ есть годик, все абсолютно нормально. Але мне насамрэч падаецца, што мужчыны ў тым ліку з-за гэтага часцей паміраюць і раней паміраюць, чым жанчыны. Ну і плюс да халеры цікатокаў, да, з-за чаго мужчыны... Так. Акрамя гэтага, але просто што няма выхаду стрэсу. Стресс выходить праз слезы, праз там, ну ты спортом занимаешься. Да не занимаюсь никаким спортом. У меня, кстати, вот у меня этот год вообще типа вот сейчас Белсат, собственно, делал адвент-календари, и я сидел и думал, вот мой главный фейл года, и я понял, что я типа в этом году, который заканчивается в январе, 7 января на Рождество, я на ровном месте повредил себе крестообразную связку. Ну, типа, вообще ничего не предвещало беды. Ты упал, ты что? Да, я подскользнулся, упал на футболе. Вот ты был тогда, не? Да. Вы на лёде гуляли? Не, мы не гуляли ни на якім лёдзе. Дзякуй Богу, мы живем у Польшы, у Украіне, якая крышачку дбае пра людзей, якія прынамсі жывуць на яе тэрыторыі. Таму, калі у іх вельмі крутая гісторыя, калі пачынаецца зіма, яны накрываюць усе школьныя, праз тое, што там дзеці стадыёны, яны накрываюць іх такім балонам. І ён падагрываецца. То бок мы гулялі на... Я лічу, што гэта гісторыя, Саша... Сорі, как бы мне шкада Сашу, што ў него паўгады вылецела за крыжападобнай связкі, але гісторыя пра тое, што Саша папаўнеў
на колькі 17 килограммов Да, не 17, на колькі? я 90 сейчас всего лишь. Сейчас. И он весил 95. Это моя Я вага, не как ты вешу разумел. 95. Ён важыў тады приблизно 95, быў як парсюк. І ў новай пачынаецца булінг. І ў новай вазе ён просто не навучыўся гуляць. Разумееш, ты інакш рухаешься, калі ў цябе іншая вага. А ён просто на лёгкам, на тым. І там было, безумоўна, чувак там на роўным месцы, але гэта таксама і праз твою вагу. Ну да, но я... Але нармалёвы сябра мусіў быць цябе падтрымаць, а не рацыяналізаваць твою ситуацию. Я с тобой цалкам Так вот, и просто в этом году у меня спорта меньше стало. То есть я сломался в январе, и в основном в голове, знаешь, идет история про то, что ты такой... Блин, страшно опять, что это все повторится. Очень стрёмно возвращаться. Ну, сейчас вроде залечились, мы поиграли пару раз с Яриком в сквош. Один раз не очень удачно, я разбил ему нос. Со мной типа спорт в этом году со мной как-то не очень дружил. Ну что ж, слухай, а ты агулам вось ты Мікіта так і яскрава падкрэсліў, что ты набраў вагу, ты заганяешься за гэтага? Ну, я хочу чуть-чуть сбросить это все, потому что... Ну, слово Мікіты тебе не чапляюць? Да, ну ладно. Вообще. Я не хотел себе образить. Я для себе просто разумею, что я, например, зараз не в лепшым сваім стане. І гэта вельмі таким вот, ведаеш, лакмусам для того, каб зразумець, якім твоім стане ёсць арганізм, это вот, например, татуіровка. Дык вось, і ён мне набіваў татуіровку на выходных, і мне было так больно першы раз у жыцці. А да таго ён казаў, што я себя фарбаваў як фломастером. Ну, гэта азначае, што стан не лепшы, это просто такая форма агрэсіўнага дбання пра цябе, каб ты да такога не даводзіў. Пра спорт. Я ж так разумею, что при гэтым все до гэтага часу, окей, все думают, что ты весь на спорте, да. И все называются спортовым журналистом. Як ты до гэтага ставишься? Невероятно бесит. Ну, типа, я про спорт не писал уже с выхода, считай, ничего. Ну, то есть, я вот сделал... Ты сходил на Минское «Динамо». Ну, вот я сходил на Минское «Динамо», получил со стороны Змагаро, со стороны Ебатик, вот все за то, что Татьяну сделал звездой. И вот за этот год... Татьянин день. Да, за 2 года я реально сделал 2 видео, 3 видео, может 3-4 видео со спортсменами, около спортсменами, и все. И я как бы... Очень меня напрягает, когда, знаешь, меня титруют Саша Ивулин, спортивный журналист. Я уже вообще давно не спортивный журналист. И футболист. Ну, типа, футболистом я был очень короткий промежуток времени, но, типа, это настолько... у людей вбилось в голову. Ну, просто тебе садили у якости футболиста, разумеешь? И как бы это нібито некая такая печатка, у якой ты будешь. Вот, и вот третья печатка, спортивный журналист, футболист, бывший политзаключенный. Ну, то есть, типа, вот эти 3 регалии меня немножко напрягают, потому что мне не очень комфортно в них, потому что я себя не чувствую давно футболистом, как мы выяснили, я уже год почти не играл в футбол, я не чувствую себя спортивным журналистом, потому что я уже давно делаю более широкие вещи, мне кажется, я чуть пафосно будет звучать, вырос из спортивных этих штанишек, и, ну, я политзаключенный, но я был политзаключенный, я сейчас не являюсь политзаключенным, поэтому странно. И вот мне, например, это очень напрягает, примерно так же, как мы недавно были на съемках, и тебя напрягло то, что тебя там титруют. Не, на самом деле я хотел на себе перерасти, потому что, ну, как бы мы все равно, как бы база застаецца. Все равно журналист, там, хто ведае, хто не ведае, але глобально продукт появляется каждый день, и у тебе, мне падаецца, просто что у Ивульна в Белсаце была трансформация, ты назвал, да, свой год? Да. Назвал. Ну, ты просто императрицей трансформации, мне падаецца. Метаморфознулася, так метаморфознулася. Да. Першае пытанне. Вот як Сашин момент. Калі цябе неяк фармулююць неправильно, як ты рэагуеш? І агулам, як цябе зараз фармулююць? Зараз, па-першае, я навучылася адстойваць свае межы, і зараз я магу сказаць, нет, мне гэта не падабаецца, не называйце мяне так. Конечно, я не заўсёды магу гэта кантроліць, таму што перыядычна я ўсё яшчэ бачу пасты, якія выходзяць з маёй адзнакай, дзе пішуць старонка пра беларускую мову, хаця я ўжо зняла і відэа пра тое, што я не навучаю беларускай мове. І я постафіцыйна сказала, все, стоп, больш не будзе відосаў пра правілы беларускай мовы, я стамілася з гэтага, я вырасла, мне больш не цікава. Ну, але вот факт-чекінг, не ўсе з гэтым дуже добра, відаць, працуюць. Агулам, як мяне пазіцыянаваць зараз? Ну, я дакладная экспертка ў медыапрасоўванні, і я дакладна
агулам я бы назвала сябе медыэксперткай, таму што я магу распавядаць не толькі пра апрасоўванне, але і пра працу садсетак іх алгарытмаў, і пра стварэнне кантэнту, нейкія парады даваць, у тым ліку і журналісцкія для журналістаў, таму што я бачу праблему ў тым, што журналісты прыходзяць у садсеткі і не ўмеюць з імі працаваць, не ўмеюць фармуляваць тэкст для садсеткаў. Вось, хаця ёсць пэўныя методыкі, якія як бы дапамагаюць структураваць тэкст так, каб ён класна чытаўся і прадаваўся ў садсетках. Вось. Ну і просто блогерка, лайфстайл у мяне цяпер такі больш. Зараз я, так як я метамарфознулася, я працягваю вывучаць сябе і разумець, што мне падабаецца, што я хачу трансляраваць, і верагодна мой контент заўсёды быў для жанчын, і мне падаецца зараз я крышачку буду трансфармавацца, каб ён быў яшчэ і пра жанчын. Вось, дадаткова падкрэсліваць жанчын у медыапрасторы, там нашыя нейкія праблемы. Лічу гэта вельмі важна, таму што я дуже часта пачала сутыкацца з сітуацыямі, калі мне прям трэба катэгарычна адстойваць свае правы як жанчыны і казаць, што выкарыстоўвайце фемінітывы, мне гэта важна. Калі мяне называюць блогер, я не блогер, я не ідэнтыфікую сябе мужчынам. Я жанчына, я блогерка. Слухай, я хотел... секунду. Давай на камень, ножницы, бумага, кто будет задавать вопрос. Я недавно, мне трэба было падпісаць титр спецыялісткі па гісторыі. Гістарыня? Гістарычка. Гістарычка? Гістарычка. Па-беларуску, прикольно. Твоё пытанне? Маё пытанне. Вось ты дайшла да гэтай гісторыі, а як яно у цябе унутры ўсё было? Таму што, мне заўсёды вельмі цікава, як чалавек адчувае, што вось, спорт уже ўсё. Вось, у мяне, я просто пра сябе могу распавесці, мяне жутка бесіла, што спартовы журналіст, нібыта я рабіў шмат розных інтэрв'ю, розных відэа, яны значна шырэй, чым спорт, а цябе ўсё роўна клічуць, пракаментуй, там, я не ведаю, Динамо кудысьці, з кімсьці згуляла. Меня запрашалі не так давно, і вельмі настойліва. Я ім давал і Вуліна, выбач, я атрымліваецца, што я цябе абразіў. Я не думаю, сорі, Саш, я просто сур'ёзна, на інстынктыўным, ты удзельнічал просто у відосе кагосьці, Deutsche Welle ты удзельнічал у відосе пра матч мінскага Динамо з Легіяй. По трибунке кому-то давал комментарий. И просто в настоящее время. Так, я прошу прощения, коллеги, ці не коллеги. И на гэтых вось щах как бы я и пора. Только меня запрашалі, и не так давно я агулам слова спартивны каля сябе. Мне так зараз уже здзіўляе. Не так давно Саша Романова, колішняя галоўны рэдактар КУКУР, я не ведаю, якім макарам я апынуўся в Фейсбуку, потому что для меня это такая просто... Гэта как-то город мой, район нет. Як я там апынуўся, мне, напэўна, я працаваў маліну, мне трэба была нейкая фактура оттуда. І яна піша вялікі такі пост, вельмі меня здзіўляюць людзі, якія бесплатно пішуць вялікія аб'ёмы. Шмат вольнага часу. Так атрымалася, што мы з маланкай Action зладзілі какой-то, не ведаю, месячнік B2. Мы выпусцілі свой матэрыял, сваё інтэрв'ю, і яны выпусцілі свае 2 часткі. Вось атрымалася. Яна кажа, што я глядзела, впусціла іх в сябе, і как-то она сфармулявала, што Лёва вельмі шмат рагатаў падчас нашага інтэрв'ю, вось менавіта нашага, таму што магчыма, таму што спартивны барадач наседал на него. І я такой, блин, Мне здаецца, што спартивны барадач наседаў на чалавека з апошняга твайго выпуску, там, дзе размаўлялі пра дыктатару, там просто тебе так снялі, такі здаравенны, так глядзіш на гэтага Калмановскага, да. А ён такой... Не, у нас былі вельмі розныя фоты, але сэнс, што вось гэта захоўваецца. Як ты рэагуеш, калі прыходзяць людзі? Гэта сэнс не там, вось менавіта людзі, якія звяртаюцца да цябе, там, ці пішуць што-небудзь в дырэкт знянацку. Ой, по-рознаму намагаюся распавесці, што там, напрыклад, я не слоўнік. Мне бывае людзі... А ты адказваеш ці ігнаруеш? Калі бачу, то магу адказаць, калі там не бачу, то ігнарую. Не, пачакай, у цябе ёсць, напрыклад, вось гэты цменташ, як это называецца, могілкі непрачытаных... Так, ёсць, конечно. Ты не заходзіш туды? Шмат? Але яны не... Я перыядычна іх праглядаю, але яны проста з'яўляюцца, таму што ў мяне часу фізічна няма ўсё праглядаць. Штосьці ж я праглядаю
праглядаю, але штосьці не праглядаю, штосьці магу пабачыць проста значна пазней, калі там чалавек другі раз штосьці піша. Мяне бывае выкарыстоўваюць як слоўнік. Ну типа кшталту мне пішуць: Ліза, а як па-беларуску вот такое-то слово? І я тады шчыра пачынаю злавацца, таму што бляха, загуглі. Белазар ёсць. Ну, типа, ты знайшоў, як напісаць мне на маю старонку. Я разумею, що калі нейкія спрэчныя моманты у мяне могуць запытаць, там, окей. Хаця і тое, я ніколі не пазіцыянавала сябе эксперткай па беларускай мове. Я папулярызатарка, я вучыла і паказвала, што можна навучыцца, можна пачаць размаўляць па-беларуску, памылкі рабіць не страшна. І вось, прыклад, я зараз цалкам беларускамоўная, я ўсё яшчэ раблю памылкі, і гэта ўсё яшчэ не страшна. І нічога не здарылася. І бывае, калі мне пішуць там умоўна: Ліза, як па-беларуску чашка? Я прям пачынаю, я потом думаю, я слоўнік, да? У мяне ж напісана на старонцы: Ліза Ветрова, слоўнік беларускай мовы, звяртайся. Это дуже дзіўна. Бывае, калі мяне дзесьці там хочуць прадстаўляць, типа, як экспертка ў беларускай мове. Я не экспертка. У мяне ёсць сяброўка, якая экспертка беларускай мовы, яна можа вычытаць вам тэксты, калі трэба, звяртайцеся, дам кантакт. Але, яна вычытвае мае тэксты. Я з ёй раюся, як лепш рабіць, каб было больш правільна. Я не экспертка, я папулярызатарка. Я экспертка ў медыа, я медыа-экспертка, таму што ведаю, як працуюць соцсеткі, як іх развіваць, я кансультую ў гэтай сферы. Я яшчэ не выйшла з гэтым публічна, і, верагодна, трэба сябе публічна больш прадвігаць як экспертку, але ў мяне проста на гэта часу пакуль што няма. Вот я запісала відэа пра тое: не лайкайце відосы па-беларуску, калі вам яны не падабаюцца, таму што вы псуеце алгарытмы соцсетак, такім чынам вы іх збіваеце. Я дагэтуль яго не змантавала. Вось. Агулам, як у мяне гэта ўсё пачалося? З хейту. Мяне пачалі вельмі моцна хейціць у соцсетках. Ну, ты мне падаецца самы такі яскравы прыклад вось гэтай адваротнага боку so-called беларускай папулярнасці. Потому что у тебя это булімія называется? Так. У мяне разлад харчовых паводзінаў, у мяне стаіць дыягназ булімія. І на стрэсе пры пераездзе за першыя там 1,5 гады, 2 я набрала, прям кілаграм, вот, можа, 10-15, і это стало заўважна. І это заўважала нават і я. Я просто не ведала, як да гэтага дайсці, як з гэтым справіцца. І ў нейкі момант, калі я зноўку была над унітазамі з ванітамі з 2 пальцамі ў роце, я зразумела, што ўсё, трэба стопіцца, трэба штосьці з гэтым рабіць. І плюс вот это быў перыяд, калі мяне вельмі моцна пачалі хейціць. Нереальная колькасць нейкіх каментароў, прытым хейцілі толькі мужчыны, толькі дарослыя мужчыны, прынцыпова. Не, Мікіта ні разу мяне не хейціў. Я все бяру на сябе. Я больш за то, я табе хочу сказаць, што, может быть, я падаю нейкі недобры прыклад, але я сабе гэта дазваляю толькі праз тое, што мы з табой знаёмы. Да халерышчы гадоў. Я вось думаю, я заўсёды, я влезу, і я думаю, вот ты падняў сваю сраку, можа быть, не падымаў, ці падняла, і напісала мне каментар пра тое, што там, я не ведаю, там, пра мои крывыя ногі валасатыя, пра мои там шорты, што не так, я думаю, што ў маім жыцці павінна адбыцца? Сур'ёзна, каб я захацеў нешта напісаць чалавеку. Вось. Ну і што ў выніку? Ты стаіш над унітазам. Да, я разумею, што штосьці трэба мяняць у гэтым жыцці. Плюс у соцсетках пачынаецца хейт, і я разумею, што я яго бачу, я пачала яго бачыць. Раней, нават калі хейт быў, мяне гэта моцна не каранала, бо я такая, окей. І я так галавой разумею, што хейт людзі пішуць, пра сябе, не пра мяне. Это іх турбуе, это іх там нейкія комплексы. Таму што я таксама не магу ўявіць, што мусіць здарыцца ў маім жыцці, каб я там, я не ведаю, прыйшла хто там твоя крашыха, Анжеліна Джолі, прыйшла б у яе соцсеткі там і напісала, што вот там што-то крывое, ці там, ой, ты паднабрала, трэба ў спортзал, а хто? У мяне просто сёння, вот я сегодня выбесился. Я обычно не бешусь, калі мне пишуць каменты. Трэба зрабіць дисклеймер, походу, что это мы не про то, что мы такие вот все. Проблемы белых людей.
просто сапраўды першае мы свой досвед распавядаем, па-другое я зразумеў, как бы гледзячы там я гляджу, што там мы ляцелі з Малагі з Алінай, нам дала паслухаць падкасты там жаночыя таксама, якія яна слухае папулярнай. Глобальна не трэба выпенджвацца у нас з тобой экспертызы ніякай, акрамя нашага жыцця, таму трэба распавядаць пра сябе. Это максімальна шчыра і максімальна цікава. Тым больш, што мне падаецца камплімент табе, ты з беларускай медыяпрасторы сапраўды адзін з тых людзей, пра якога цікава паразмаўляць. Плюс ты такую нейкую ўсё ж таки таямніцу вакол сябе будуеш, і мы вельмі удзячны, што ты прыйшла. Так што тебе... Так вот, я сегодня читаю комменты под Винсентом, под твоим крашем. Крашем моего подлеткового стана. Моим однокурсникам. Вось раскидали Винсента картель. Читаю комменты, там пишут, блин, классное интервью, но есть нюанс. Тебе или голос поменять, или найти интервьюера и стать продюсером. Я им написал. Отличный комментарий, но есть нюанс. Я сам разберусь, что мне делать с моим контентом. Ну, типа, я прям выбесился, потому вот что... Просто бывают такие комментарии, которые выбивают тебе с-под ног. И... А сцен же, вот когда, не ведаю, ці гэтыя людзі, яны там адмыслова па табе працавалі, умоўна кажуць, ці гэта просто было назапашне. Але сэнс у тым, што вот калі вось гэта хваля на цябе ідзе, што какая-нибудь вельмі, то бок ты будешь к супер хейту какому-нибудь нормалёвым, то разумееш, вот боты прыйшлі. Вось я разумею. У меня был рилс про то, як бачыць меня моя жанчына, я там стою з кветкамі, і як меня там бачаць рускі, там харёк, там что-то такое, вот гэта все. Я разумею просто, як яны працуюць. І яны зашлі на тое, што я картавы. Шановное господарство, я картавы в Ютубе 4-й год. І ў жыцці сваім я картавы 36-й год, ці 36-й, да, год. Таму это абсолютно нармалёвая гісторыя. І вось штосьці незначнае, можа быць нават побытавае, яно можа тебе вынесці просто люто. Вось. Так, вот. І у мяне таксама, вот, ну, падаецца некая дробязь, якую я раней не заўважала, мне просто выбіла з-пад ног. І я агулам ужо пачала менш задымаць, бо ў мяне з'явіліся комплексы. Я разумела, што мне трэба працаваць з псіхолагам, мне трэба займацца сабой. І я так ужо крышачку запаўзілася ў соцсетках, пачала перапрацоўваць пэўныя нюансы, але разлад харчовых паводзін — это не рэч, што умоўна ты там 1-2 разы схадзіў да псіхолага і рэзка ў цябе все, ты нармалізавалась. Гэта пастаянная праца, гэта ўсё роўна пастаянныя зрывы, якія ў мяне былі, таму што сітуацыя нервовая і трэба разабрацца ў першую чаргу з сабой. Я пачала здаваць аналізы, у мяне атрымалася, што пахерылася ўсё у маім арганізме. Мне трэба было сябе нанова выбудоўваць, і я на працягу гэтага ўсяго яшчэ я запаволілася, але я працягвала здымаць відосы, і я у нейкі момант зразумела, што па-першае, я навучылася размаўляць па-беларуску. Раней гэта было арганічна, і я распавядала пра тое, што я сапраўды знаходзіла ў жыцці, што мяне чапляла ў беларускай мове, і мне хацелася гэтым падзяліцца. Верагодна, калі я зараз знайду штосьці падобнае, я таксама запішу відос, такая, блин, столькі там знайшла. Калі это мяне сапраўды краней, і гэта будзе для мяне штосьці новае. А тут я зразумела, што я ужо не шукаю, я добра размаўляю па-беларуску, гэта проста мова маёй паўсядзённасці, і я адмыслова для відэа прымушаю сябе шукаць штосьці, паўтараць свае мінулыя відосы, пераздымаць. І в нейкі момант я выставіла камеру, я зняла, і відэа неблагое, але я стала перад камерай, і я разумею, я не хочу. Не яно, так? Я разумею, што это гвалт, я здзекуюся з сябе, потому что я себе прымушаю. И я калі адзняла это сраное відэа, я плакала 2 гадзіны. У меня прям гістэрка была, потому что я зразумела, я займаюся тым, што мне не падабаецца, тому что мне падаецца, я вінная людзям, якія мяне глядзяць. Ну вот быццам бы калі на мяне падпісаліся, то гэта адразу адказнасць, і я вінная людзям вот даваць тое, дзеля чаго яны на мяне падпісаліся. Хаця мне гэта зусім абсалютна ўжо не арганічна. І я просто зразумела, блин, я гвалчу сама сябе. Я, можа, таму і пераедаю, тому что это стресс для мяне цяпер здымаць вот это відэа на беларускую мову. Я дуже люблю беларускую мову. Ну, блин, это просто частка мяне. Ну, просто мне падаецца неправільна дапамагаць беларускай мове, прасоўваць её нейкім чынам. Мы не робім нейкую паслугу беларускай мове, каб вось все людзі, якія мяне там хейцілі, калі я на ёй пачаў размаўляць, каб яны супакоіліся. Беларуская мова
перадусім. Яна вышэй за ўсё, за всех нас. Я просто не разумею, ну, на халеру дзеля там беларушчыны, якая не для слабакоў, у выніку, ну, страчваць сябе, ці забіваць сябе, тым больш. І плюс я яшчэ зразумела, што насамрэч акрамя беларускай мовы мяне захапляюць самі людзі, беларусы і беларускі, што я ў тым ліку не даю сабе там магчымасці выказвацца пра тое, якія мы, не даю сабе выказвацца, якія мы класныя у тым ліку, таму што я вот прям сфокусавалася і лічу, што я вінная ўсім цяпер папулярызаваць і распавядаць штосьці пра беларускую мову, падкрэсліваць, якая яна класная. І па выніку я прыйшла да таго, што я магу падкрэсліваць, якая класная беларуская мова проста з сабой, таму што я на ёй размаўляю. Я думаю пра гэта, дарэчы, што і у мяне ў пачатку года была такая, ведаеш, не то што місія, у мяне з місіямі кепска атрымліваецца, таму што, ну, місія невыполнима. Таму што, ну, вось першы, не ведаю, в маім разуменні, это у меня кепская адукацыя, першы місіянер Ісус кепска скончыў, на жаль, таму как бы этот крыж, ну, калі ты пачынаеш кічыцца, па-руску кажучы, як перакласці? Выёбвацца. Калі, да, выпенджвацца, ты пачынаеш са сваёй місіі, як і я, гэты крыж абавязкова цябе прыб'е. І мне падаецца, што прасоўванне беларускай мовы, гэта ёсць сам факт яе выкарыстання. Это уже кайф, калі табе чалавек можа распавесці па-беларускі не пра гісторыю Беларусі, не пра беларускую фанетыку і, не ведаю, не пра жыццє там беларускіх там Вацлава Ластовскага, умоўна кажучы, пры ўсёй павазе. То бок, калі беларуская мова арганічна інтэгравана ў тэмы пра, не ведаю, спорт, секс, гадаванне дзяцей, закупы і гэтак далей, гэта і ёсць. Потому што мова жыве у побытавай нейкай прасторы. А не ў тым, што вось мы сабраліся і далі гэтую беларускую мову. І той факт, што ты просто па-беларуску ведзеш все свае соцсеткі, гэта, ну, гэта здорово. Гэта і ёсць само прасоўванне. Я прызнаю, што я зняла вот нейкі вот этот триггер і страх у людзей на пачатку размаўляць па-беларуску, таму што, ну, было шмат у каго такое стаўленне, што па-беларуску размаўляць альбо некія там людзі, там дзеячы, альбо палітыкі, культурныя, да, альбо палітыкі, альбо гэта людзі вот у вышыванках, ну вось штосьці такое. Саламяных капелюшах такія. И лаптях. Или Зенон Пазняк. Ну вот я тебя просто утрирую. Или Зенон Пазняк, или суперзмахач. І вось прыйшла я, абсалютна звычайная дзяўчына, якая, ну, смела, з памылкамі, размаўляла па-беларуску, як атрымліваецца, без яўных беларускіх атрыбутыкі, але пры гэтым цалкам... Я яшчэ табе казаў, што у тебя знешнасць не беларуская. Так, это да. А какая у тебя знешнасць? Ну, там трохкутнік. Я або габрэйка, альбо цыганка, альбо татарка, альбо цыганка, мне, дарэчы, так пісалі. Неталерантна нават не казалі, што я з ромаў, але не. Вот так вот мне пісалі. Вот трохкутнік, і мне прям пісалі людзі. Я не магу разабрацца, хто ты. Юлін, дзе ты жывеш, я не разумею. Ну, што ты раздзіўляешся? А ён тады сядзеў. Вельмі добра. Вось. Яшчэ... У меня было пытанне, сори, краценечка. У тебя... Опять, вот бачите, вы меня булите, потому что вы нагадываете мне, что я бывлый политвязень. Вось и все. Это человек, які... Вось я распавяду, что мы записывалися 2 дні тому, мы записывалися для Белсата, Не, я бы сказал не так. Мы записывалися для... Тимоха Акудовича. Для Тимоха Акудовича и Вити Шукиловича. Топ, чуваки. Просто супер. И первое, что мне Ивулин сказал, ну хреново выглядишь. Ну, как бы... мне першае, што ён тады сказаў, што я добра выглядаю. Клас. Ну, бачце, які я шчыры і чесны. То бок у цябе мова стрэса ежа. Так. До гэтага часу. У меня так само, у цябе? Да я не стрессую, я ногти грызу, наверное. Моя мова стресса ногти, блин. Не, на самом деле. Нехта п'е, нехта ідзе на спорт, нехта выкарыстоўвае наркотыкі, нехта п'е фенібут ці нейкія транквілізатары. Не ведаю. Ось я, мабыць, так не стрессую. Ну, я зразумела, што агулам разлад харчовых паводзінаў ён не толькі за стрэс, ён за звычак, якія ідуць з дзяцінства, за недужага разумення, што ты ясі. Вось, напрыклад, банальна я пачала есці кожны дзень жменю гарэхаў, проста ем. І я цалкам перахацела есці чыпсы. Таму што у гарэхах вот это насычаныя кіслоты, у чыпсах, тлушчы, у чыпсах яны не насычаныя, і арганізм, калі ты не дабіраеш тлушчоў, якія табе патрэбныя, ён хоча чаго-небудзь такога прям тлушчавенькага, там Макдональдс, KFC. Я пачала проста есці, напрыклад, гарэхі, часцей ужываць там тое ж авакадо, но гарэхі ў мяне прям стабільныя, я кожны дзень цяпер ем.
я не хочу есці чипсы. Я раней думала, у мяне залежнасць ад чипсаў, я без іх жыць не магу. Апынулася, што просто майму арганізму не хапала тлушчоў, звычайных вось натуральных тлушчоў. Ён такім чынам намагаўся іх замяняць. Окей, хутка соцапытанка. Я Рыгор Стапеня. Любимый фастфуд? Фастфуд? Да. Мак. Любимый фастфуд? Бульба Макдональдс. Макдональдс, да. Сейчас дорвало это просто. Ну, я не ел. Мне насамрэч апошнім часам еще KFC прям заходзіць, вострыя іх крылышкі. Вось у меня такое. Я замаўляю сабе гэтае ведро, и все, и меня нема. Это у меня замест, калісь у меня был алкоголь, а пасля вот у меня стало ведро KFC, я пришел до гэтага. Вось. Мак. Але бульба смачнейшая ў Макдональдсе, але вот калі казаць пра пра курочку, то курочка з KFC, вот крылы вот это. Я был у Малазе, і ў іспанском Макдональдсе, па-першае, прадаюць піва, па-другое, там прадаюць крылы. І гэтыя крылы сапраўды вельмі цікавы, то бок не настолькі цвёрдыя, як у KFC самім, што ты прадзіраешся праз гэта да мяса, праз, как это называется? Паніровка, да, кляр. Таксама вельмі цікава. І добра, какой-нибудь прадукт не самы карысны, ад якога ты не можаш адказацца. Я зразумеў, што я фанат Кока-колы. Просто я буду набываць, у Польшы ёсць і без цукра, і без кафеіна, і без Кока-колы, але вот я зразумеў, што я фанат Кока-колы, то бок я буду так падладкоўваць сваё меню па БЖУ, па калорыям, каб у меня все роўна была пасярэдзіне гэтая банка, а лепей бутэлька, потому что з бутэлькі самая смачная кола. Не, у меня клубника, я просто фанат клубники, это невероятно. Не корыстная, назови что-нибудь. Мне просто, слухай, она может быть абсолютно адекватной, але я ўпэўнены, што ў тых аб'ёмах, якіх ён жарэ гэта. Вот именно, просто когда наступает сезон клубники, каждый день килограмм уходит просто. Ну, то есть, типа, я не могу себя остановить, у меня высыпают жутко, но я у тебя еще и аллергия. Ну, походу, да, потому что у меня вот в этот период самое большое количество прыщей, вот, но при этом, конечно, ногти грызет прыщи, вот это вот все. Люди думают... Ну, я бы вот ранее сказала, что чипсы, але зараз у меня нема такой проблемы. Ты молодчина. Окей, ты распала свою историю, потому что все напишут, пишите, коли ласка, пишите, что мы перебиваем Лизу, не даем ей слова сказать. Это нормально. Ну, вось, и пасля я зразумела, что мне агулам трэба з сабой разобраться. Я вот зрабіла пост, что я перастаю здымаць відэа. Пасля я здала анализы, у меня было подозрение на онкологию, и я зразумела, что я не вывожу зусім все, и я альбо пачинаю зноўку зрывацца, и вот этот шлях, что я прошла. Ну там, таксама я здала анализы, и мне лекарка, яна типа такая кажа, ну это падобна, что гэта, у вас типа як бы такія ускосыя паказальнікі, гэта можа быць як пухліна, а можа быць просто, што ў вашым жыцці занадта шмат стрэсу. І я такая... І менш стрэса з-за гэтага не становіцца. Я такая, типа... І мне цяпер трэба здаць дадатковыя аналізы, яшчэ дачакацца іх, і пасля яшчэ прайсці, УЗІ всяго свайго цела, каб паглядзець, ці ёсць там штосьці. Это ўсё таксама такі вот доўгі час цягнулася, і вот тады я пайшла в дэтокс агулам ад соцсетак, і я месяц не прысутнічала ні в адной соцсеткі. И это было цудоўна, насамрэч. А ты заходила поглядеть нешта? Нет, вообще ничего. Я выдалила додатки на телефоне. А что ты робила с телефоном тогда? Вот он у тебя все равно у тебя в руках. А ведаеце, столькі вольнага часу з'яўляецца. Я глядела гадзіннікі, і тэлеграм у мяне быў, там праца была, і ўсё. І пасля яшчэ паехала в адпачынак у Італіі, я зрабіла сабе такі трып па паўночнай Італіі, і гэта было просто супер. Па-першае, прыйшлі мае аналізы, я зразумела, што все окей, это стресс. Вось, мне прапісалі там кіпу таблетак, агулам, тому што былі пахереныя аналізы, я піла па 7-8 таблетак у дзень, каб выраўняцца. І пасля вось вот гэтага месяцу без сацыяльных сетак я прям новым чалавекам, мне падаецца, стала, і вообще все. І зараз я расслабілася, мяне раней напружвалі, што мне там адпіскі ідуць. Агулам адпіскі это нормально, кожны дзень адпісваецца каля 1% чалавек, якія на вас падпісаны. У меня апошні год, у меня был пик, калі покуль Саша сидел. Конечно, поставил аватарку, пошел все собирать себе, слушай. У меня был пик, мы добрались до 30 тысяч подписантов у моим инстаграме, и вот аккуратно 2 годы я падаю вниз. Вот 2 годы по 1%. Агулам
это нормально, тое, што ад вас адпісваюцца. Ад мяне типа в норме в дзень мусіць адпісвацца каля 50 чалавек. І гэта нормально. Задача чалавека, які вядзе соцсеткі, рабіць так, каб падпісак было больш, калі... Ну, бок ты паставілася вось да гэтай гісторыі, што ты нібыта там чалавек, які атаясамлівае сябе так ці інакш з гэтым вобразам, это таксама цікавае пытанне. Ну, то бок ты спакойна прафесійна ўспрыняла гісторыю, што Інстаграм ён Да. Я села і прааналізавала, я подумала, калі я людзей кансультую, калі я праводжу воркшопы, то типа сядь і спакойна падумай, што адбываецца. Адбываецца так, што ты нерэгулярна вядзеш свае соцсеткі, што тебе фактычна зараз няма ніякай нішы, таму што ты ў пошуку сябе. І гэта цалкам нармальна, дай сабе час. Як толькі я зразумею, пра што я хочу казаць, што я хочу прасоўваць, я пачну гэта рабіць, і ў мяне пачне збірацца аўдыторыя, таму што я ведаю, як рабіць так, каб аўдыторыя збіралась. У дадзены момант я больш вяду соцсеткі так вот просто на плаву, каб у мяне ахопы былі каля 1 мільёна. І у мяне стандартная ахопа это 800-900 тысяч карыстальнікаў, і вот это дастаткова для мяне такі. Гэта беларуская мова. Ну, это... Не, маецца на увазе, гэта блог на беларускай мове. Так. Здорово. У тебя сколько было? Я не ведаю, сколько у меня было там 400-500. Не, у меня значна менш, тому што у меня такая паўдохлая інста, яна выкарыстоўвае неабходныя абавязкі, калі, напрыклад, у нас есть інтэграцыі, ёсць пэўныя моманты, якія я хочу там, не ведаю, там сабачку паказаць просто таму што мне цікава, але у меня зараз вельмі цяжкія ўзаемаадносіны з тым, каб сям'ю в паблік выдаваць, таму што как бы, ну, этот мем, сори, коллеги, з нашай нівы, как бы этот мем наконт таго, што я выкладу, як гэта інтэрпрэтуюць, ты больш што праз там апошнія навіны, якія здарыліся на мінулым тыдні са мной, то бок, ну, как-то, ну, і плюс тое, што ты казала, мне падабаюцца абсалютна шчырыя людзі. Я люблю глядзець на людзей, якія кайфуюць ад таго, што яны робяць. І пры гэтым, как бы, калі ты казала пра там, што гэта не адпавядае табе, я не буду рабіць там навучанне вас беларускай мове. Мне вельмі цікава, што ў галаве у там, не ведаю, Влада А4. Здаровага мужика, дарослага, да, які працягвае вось гэта рабіць. Магчыма, гэта моя зайздрасць да фінансаў. Але я разумею пры гэтым его матывацыю выходзіць і паказваць вось гэта, да 50. Да, ну, тому што вялікая фінансавая падтрымка. У людзей, якія на беларускім рынкам працуюць зараз, нібыта працуюць, ну, гэта больш падобна на там нейкае служэнне. Вось. Ну, вось, і неяк так, я просто дазволіла сабе шукаць сябе далей. А вось пра гэта пытанне. Ліза Ветрова, на якую мы падпісаліся, і Ліза Ветрова, вось якая разбіраецца з этим всім гаўном, это адно і тое ж, ці ёсць пэўны вобраз? Ну, глыбіна гэта ўсё адзін і той же чалавек. Мне падаецца, моцна па каштоўнасцях я і не змянілася. Крышачку змяняюцца сэнсы, таму што я стала дарослай. І это нормально. Я вельмі моцна вырасла, пасталела, нават не вырасла, за 3 гады эміграцыі, таму што ты выходзіш з зоны камфорта, і ты вымушаная я была пастаянна прыгаць вышэй галавы. Канешне, бляха, я змянілася. Канешне, я маладая, задорная 3-4 гады таму, прайшоўшы ўсё, што я прайшла, даведаўшыся ўсё, што я ведаю, ты не можаш ну, это нормально, тое, што людзі сталеюць, тое, што яны крыху зменьваюць свае на штосьці погляды, тое, што яны сябе па-іншаму ўспрымаюць і па-іншаму транслююць, таму каштоўнасна, да, я ўсё той же чалавек. Я як верыла тады ў людзей, я так і зараз працягваю максімальна верыць у людзей. Але, канешне, знешнія нейкія сэнсы, да, у мяне змяніліся. Вот, да прыкладу, раней я неяк прыйшла на культурніцкую элітную тусоўку. Я так вось... Ты просто моими словами, у меня... А тебе не было гэтых словаў? Скажы шчыра, што она прынесла гэтую фармулёўку просто. Просто то, што нехта сфармуляваў. Вось глядзі, вось як я з ім працую. Але неяк працую, працягвай. Я табе... Так, не, а ў чым твоя праблема? Не, просто... Ліза, выбач, што мы свае комплексы прапрацоўваем на твоім фоне. Ну, просто... Якая праблема? Не, праблема ў элітнай культурніцкай тусоўцы. Вось, ведаеш, у мяне невялічкі комплекс наконт гэтага. Я ж там, я ж пацан з раёна, вось я свой, мы там всё там піваем, можна папіць недзе там, а тут збіраюцца нейкія людзі ў прыгожых там плацях, у пінжаках,
вось гэтае вось все і ну нібыта гэта-то цябе абавязвае быць такім да, ты отчуваешь себя дивно. И я себя извини, что перебил, я себя очень некомфортно чувствую вот на всяких вот этих парадах, где вот люди с бокалом просека стоят, нешта там распавядаюць нейкія рэчы аб тым, што яны на 90% не зробяць, то про тое, што ну там нам трэба нам трэба захоўваць беларушчыну. Ты просто, ну, у меня просто такой подход, калі трэба, так ты покажи, што ты зрабіў таго, каб ты гэта захаваць. Покажи мне вось раз кейс, 2 кейс, 3 кейс. Так можа совершенно там показывать. Не, ну, они подъедают там фуагра нормалёва. Вось. Ты не можешь забараняць людям абранаць сукенкі, абцасы. Не могу, но просто мне так напружвае уся гэта гісторыя про тое, часцей за ўсё усе гэтыя лозунгі і ідэі застаюцца лозунгамі і ідэямі, і таму у мяне такое вельмі такое сабе папулістыка. Ну гэта папулістыка. Так працуе у тым ліку і палітыка, ну типа трэба прызнаваць, мы гуляем па гэтых правілах. Себе дуже добра адчуваю у сукенцы з келіхам прасека. Я люблю прасека і люблю сукенкі. І маеш на гэта права. Да, і я ж про свае. Не, я разумею, мяне часта просто пасля такіх там нейкіх івентаў мне крышачку крыўдна, што час я свой патраціла, магла б папрацаваць, пасядзець. І ты прыйшла на гэтую вось тусоўку. Але там была іншага фармата тусоўку. Мы насамрэч сабрались брейншторм ночі нерасстраляных паэтаў. Гэта было, калі я толькі пераехала ў Вільню, вот мой, ну вот там пару месяцаў была, і я вот яшчэ была вот, ну, зараз я магу себе называць маладой жанчынай, тады я дакладна была, ну, типа прям, ну, дзяўчынай, вот я толькі пераехала. Я себе такі адчувала дзе-то, не дуже ўпэўнена. І мы там сядзім, і я штосьці прапановала, і адзін вот з такіх, гэта важна, гэта там не палітычная тусоўка, гэта былі дзеячы як бы беларускай культуры менавіта. Вось. І адзін з такіх, я а ён кажа, ну што гэтыя маладыя блогеры яшчэ жінка можа ведаць пра нерасстраляных, і яе аўдыторыя таксама. І это было типа сказана, быццам бы гэта жарт. Как бы ніхто на гэта не зрэагаваў, я толькі была ў гэтай тусоўкі, я не ведала, як мне рэагаваць. Я шчыра скажу, мне на той момант вельмі моцна былі патрэбныя грошы. Грошы мне на той момант, я толькі прыехала ў Вільню. Да, фінансавая падтрымка. І як бы калі мяне туды паклікалі, то я неяк са мной супрацоўнічаць, і я змаўчала. І вось калі казаць пра розніцу Лізы Ветравай тады і зараз, вот ні за што не змаўчала. Я б такі скандал учиніла. Ну, я тебе хочу сказать, что, на жаль, как ты назвала? Культурніцкая элітная. Элітная тусовка. Ну, вельмі шмат такіх перакананняў. У нашага агульнага мы все былі на эфірах у Зміцера Лукашука. Вялікі рэспект. Я лічу, што, ну, сур'ёзна, трэба рэспектаваць сваіх старэйшых калегаў, потому што гэта будуе традыцыю. Меньваемся, мы падтрымліваем, і няма такого, што ось з'явілася нейкая бурбалка, там, не ведаю, бэбі-бумеров, і мы там побач, зумеров, все павінны аб'ядноўвацца і так далей. Узміце дзіўная рыса. Ён час ад часу знаходзіць нешта негатыўнае пра мяне в Фейсбуку, в Телеграм, і дасылае гэта мне. Не ведаю, ці бачыў ты гэта, але і там просто была такая гісторыя, і я вельмі сабой задаволены праз гэта на контррэакцыі на крытыку. Нейкі чалавек напісаў, што я прасоўваю беларушчыну бескарысна. Для гэтага сядзець у татуіровках з раздвинутымі ляшкамі і крычаць «Паехалі» не патрэбна. І как бы мне падаецца, што гэта все ж таки гісторыя вось такого кшталту, як она пра гэтага чалавека, она не пра мяне. Так. Мои ляшкі татуіраваныя, яны раздвинутыя, как бы я себя комфортна адчуваю на сваім працоўным месцы, і гэта вельмі здорава. Скажи мне, ласка, наконт твоих метамарфозаў, чаму яны і у тым ліку как бы ці можна выкарыстоўваць слово метамарфоза ў дачыненні да геаграфіі? Чаму ты пераехал? Чаму ты цяпер наша суседка? Пераезд з Вільні ў Варшаву, насамрэч, я даўно думала пра пераезд, неякі была так канферэнцыі, там адзін літоўскі палітык вельмі, ён быў на панелі, ён там выступаў, і ён типа кажа і з нашага боку, ну типа людзі яго ветліва выправілі, што it's very important for us, Беларусь.
мы пра незалежнасць, мы Беларусь. І ён паківаў галавой, і ў наступным жа сказе такі «Белараша». І я ў той момант зразумела, што мяне крышачку пачала... Я разумею, што не ўсе там такія, і я ведаю вельмі палітыкаў, які робяць вельмі шмат для Беларусі, шчыра ім за гэта дзякуй, але на жаль, такія кадры, яны типа грамчэйшыя, яны вылазяць, і з-за гэтага становіцца в момантах нават страшнавата дзесьці там вось. І вот это быў такі першы званочак, калі я задумалася. Пасля подумала, што просто ў Варшаве насамрэч больш людзей, больш беларускай тусоўкі, і гэта быў вот як бы такі другі пунктик. І трэці, он такі типа больш асабісты, просто было прынята рашэнне пераехаць в іншую краіну. Як табе Варшава? Ой, людзі тут цудоўныя, інтэрв'юеры прафесійныя. Слухай, тут адчуваецца вялікі горад. Для мяне гэта новае. Вельмі цікава, таму што тут сапраўды вельмі шмат двіжа, шмат розных людзей. Заўсёды ёсць з кім сустрэцца, не заўсёды ёсць магчымасць нават дома пасядзець. І агулам мой пераезд у Варшаву, пераехала ў Варшаву, вот толькі зняла кватэру, прыехала, мае рэчы нават сустракала не я, а моя сяброўка, таму што я была ў гэты час на здымках. Мы з сяброўкай твоей летелі аднойчы ў Коўна, так? Я ёй вельмі ўдзячны, таму што яна меня все 39 хвілін да Коўна, мы менш летелі, мы летелі 27, напэўна. Яна дапамагала мне змагацца з маёй аэрафобіяй. Як? Просто побач села і сам размаўляла, і все. Я і пасля прызнаўся, все ведаюць, гэта все ведаюць, што мелказёрова аэрафобія. Это ніякі не сакрэт, але вось атрымалася так. І это был вельмі дзіўны рэйс, таму што мне падаецца, нас было чалавекаў 7 на Боінг. Это было фантастычна. Вось. І пасля я буквально, пасля гэтых здымак, там у мяне было 2-3 дня, я нават не паспела распакавацца. І мы паехалі в Украіну, і гэта яшчэ там 10-12 дзён заняло. Я прыехала буквально 10 дзён пабыла, і мне трэба было ў Вільню зноўку ехаць. Ты сябе не шкадуеш. І вось я наконец-то тут, і это вот фактычна мог бы быць месяц першы цэлы майго жыцця ў Варшаве, але ў сярэдзіне я ўжо набыла сабе квіткі на пару дзён, заганяю ў Барселону. Нормалёва. Добры выбор, нарэчы. Ты едешь в Лиссабон, да? Так. На 4 дні? Да, так. На колькі дзён ты едешь в Барселону? Таксама атрымліваецца на 3 дні. Аэрафобскае пытанне. На халеры ж так далёка ляцець, каб быць толькі 3-4 дні там? Там не хапае. Ты 8 гадзінаў туды назад будешь ляцець і правядзеш 8 гадзінаў ты спіш, я уже подлічыў. Я свая жанчына сеў подлічыў. 56 гадзінаў у тебя будет на Лиссабон. На халеры. Не, глядзі, па-першае, для мяне пералёт гэта кайфово, ты можешь пачытаць. То есть я просто обожаю, калі у тебе няма інтэрнета. То есть ты такі бярэш, адчыняеш кніжачку і чытаеш. Мне найбольш часу менавіта за кнігай у пералётах, таму гэта ўжо адпачынак. І мне 4 дні хопіць. Мне нармалёў. Мы пойдзем на бар Бенфіка Барселона, зганяем на мыс Рока. І кажуць, чаго его называюць спартовым журналістам, да? В кожным горадзе шукае стадыён. Караценька, навошта табе было ехаць ва Ўкраіну? Давай параўнаем досведы. Гэта была працоўная паездка, разам згодна. Мы ездзілі, каб панэтворкаць, пераняць досвед ва украінскім ютубе. З украінскімі ютуберамі мы сустракаліся і так вот працавалі з імі разам, разглядалі розныя кейсы, мы распавядалі свае, яны свае. Агулам яны распавялі, як яны здымаюць, што яны робяць, іх падыходы, як яны манетызуюцца. Канешне, это розныя досведы, але мы вельмі шмат карыснага адтуль прывезлі, таму што у іх зусім іншы падыход, у іх камерцыйны падыход, у іх нават калі фундатарская ёсць донарская падтрымка, то нават яе яны выкарыстоўваюць, каб пасля неяк на камерцыйнасці выйсці, альбо каб гэта было 2 складнікі. Па-за працай, галоўны твой украінскі інсайт.
Па-за працай. Адзін з украінскіх ютубераў, прадстаўнікоў YouTube-канала, Макс, ён мне сказаў такі, типа, Ліза, прапрацуй з псіхолагам, чаму ты не хочаш зарабляць грошы? Блин, а я вось просто чакаў гэтага моманту. Я хацеў цябе запытаць, ну ты шмат казала пра інстаграмчык, але я хацеў запытаць пра манетызацыю. Я яго ніяк не манетызую, Вось. гэта цалкам зараз моя, типа, а-ля валантэрская праца для душы. Вось. Я просто не карыстаюся гэтым момантам і гэтым інструментам. Чаму? Таму што я яшчэ не прапрацавала з псіхолагам, чаму я не хочу зарабляць. Ну, насамрэч, таму што крыху не хапае часу і трэба нармальна расставіць свае прыярытэты. Вось. Я думаю, што Макс, украінец, з якім ты размаўляў, ён мог бы сказаць так усім нам. Больш-менш. Так. Таму што магчымасці для манетызацыі я ведаю, што ў мяне ёсць. Больш таго, я нават ведаю, як і што рабіць. У вас таксама ёсць і малайцы. Але памятай, што паслугі гэтай каштуюць бабак. Так, таму падрабязна я вам не распавяду, але калі вам трэба, вы можете мне напісаць. Паважаныя гледачы на Ютубе, вялікі вам дзякуй. Паважаныя супорцеры, вам нізкі паклон за тое, што вы верыце ў нас. Насамрэч, гэта вельмі важна, і наконт веры там у сябе. Ёсць жа нейкая знешняя валідацыя, ну, там, у праглядах. І зразумела, што калі ты на беларускім рынку працуеш, ну, гэта даволі цяжка, калі ты выпускаеш прадукты. Я так разумею, што ты таксама, ну, то бок у цябе з персанальным блогам все здорова, а там з YouTube прадуктамі ты такой, ну, мы так класна знялі, хацелася, каб гэта праглядзела там, ну, больш людзей. Таму гэта вялікая падтрымка тое, што вы ў нас ёсць, беражыце сябе. Я со свайго боку скончыў, але яны хочуць працягнуць, таму скажыце што-небудзь. Ладно, ну последняя история про зону и все. То есть, короче, сидим мы в хате на Володарке. Володарка — это СИЗО. И заходит к нам чувак, типа, такой в возрасте, там туда-сюда. И я такой, ну чё, откуда, что по жизни? Он говорит, ну вот, я там вот модум возглавляю, а это было под Новый год плюс-минус. И он такой, ну, с Рождеством и Новым годом.